Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і пачнем мы сённяшні наш эфірны дзень з размовай з нашай эксперткай у галіне рэлігіі, палітыкі і абароне правоў, тэалагіняй Натальяй Васілевіч. Добрый дзень, спадарыня Наталья. Усіх вітаю, рада бачыць, дакладней рада, што вы мяне бачыце. Ну і вы нас таксама бачыце, хаця б мяне прынамсі. Пачнем мы наши... Каментуйте, калі ласка, все зачытаюць, все правакацыйныя ваши пытаннічкі і каментары. Да, безумоўна, каментуйте і пішыце ўсё, што хочаце выказаць, запытацца ці выказаць сваё меркаванне. Пачнем мы з двух абвестак нашу сённяшнюю праграму. Па-першае, мы павіншуем Наталью з днём народзінаў, які яна адзначыла учора. Не магла трошку пацярпець, каб вот на ўторак выпала. Заўчора. Я ў дзень Канстытуцыі ўвогуле. Канстытуцыя, мы нарадзіліся ў адзін дзень. Бачыце, як добра. Вот, бачыце, як мы з вами сышліся. А я ў дзень правоў чалавека, абароны правоў чалавека. О, выдатна. Можем прысвяціць, да. Я таму і пайшла вывучаць канстытуцыйнае права у сваім жыцці, таму што ось так на мяне такое ўражанне зрабіла прыняцце Канстытуцыю ў 1994 годзе. Вот так вось. Ну что ж, бачыце, я не падрыхтаваўся да нармальнага віншавання, верш не напісаў, як вось святар Шрамко. Тым не менш віншуем і жадаем усяго найлепшага, шчасця, радасці, здароўя, не страціць веру ў Бога, ну і добрых вышыкоўных эфіраў на Еўрарадыё. Дзякуй. Другая вестка, гэта безумоўна тычыцца подпіскі на тэлеграм-каналы, з якімі звязаная Наталья Васілевіч. Гэта найпершая хрысціянская візія не вайне і Наталья з двумя Л. Вось два тэлеграм-канала, якія я адсочваю, якія вам таксама раю адсочваць, каб быць у курсе не толькі рэлігійнага жыцця, але і таго, што адбываецца наўкол. Ну и, безумовно, не забывайте подписываться на YouTube-канал Еврорады. Ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек, расширвайте, коли для вас это беспечно. Это вельми важно для нас. Пишите свои комментары. Ну и можете подтримать нашу працу. Наталья, давайте, может быть, почнем. Акурат таки навіну прачытаў у тэлеграм-канале пра вот працяг, наколькі я разумею, працягваецца у Беларусі працэс так званай перарэгістрацыі рэлігійных арганізацый і устаноў. І не ўсе яго праходзяць, не ўсе праз гэтае ігольнае вушка, як кажуць, змогуць праслізнуць. І у мяне такое ўражанне, што у лепшых сваіх традыцыях, як і, да прыкладу, перарэгістрацыя там палітычных партый і аб'яднання ў свой час, гэтую працэдуру рэжым выкарыстоўвае для палітычных чыстак. Ці не? Вот як сітуацыя выглядае? Яно сапраўды так, але ўсё ж такі з рэлігійнай супольнасцю не так адбываецца, як з палітычнымі партыямі і таксама некамерцыйнымі іншымі грамадскімі аб'яднаннямі, арганізацыямі, установамі. Усё ж большая частка рэлігійных арганізацый, гэта і супольнасці рэлігійныя, і рэлігійныя арганізацыі агульнаканфесійнага значэння, такія як семінары, напрыклад, ці брацтвы, ці місіі, цэнтры місійныя, усё ж такі перарэгістрацыю гэтую прайшлі. І незначна скарацілася колькасць арганізацый, бадай што нават грэка-каталіцкая царква па прагнозах павінна была пацярпець найбольш. Сапраўды адзін прыход перарэгістрацыю не прайшоў у Івацевічах, по-мойму, гэты прыход, але большасць прыходаў ўсё роўна гэтую рэгістрацыю у выніку прайшла, хоць праблемы былі. І гэта паказвае тое, што ў цэлым улады не захацелі ісці тым жа шляхам, якімі пайшлі ў дачыненні да палітычных партыяў. Па-першае,
рэлігійныя арганізацыі яны аб'ядноўваць сотні тысяч чалавек, нават можа і мільён чалавек у Беларусі, і такія рэпрэсіі ў дачыненні да рэлігійных арганізацый яны могуць выклікаць вялікую незадаволенасць сярод людзей, тым больш што вельмі часта для людзей вось гэта іх рэлігійная супольнасць, іх практыка рэлігійная, яна з'яўляецца вельмі важным, магчыма, самым важным у жыцці. Калі чалавек можа не займацца палітыкай альбо там здасці неяк, все равно в Беларусі нават як бы сэнсу ў палітычных партыях няма, таму што палітыкі няма. Але рэлігійнае жыццё ўсё ж такі для людзей з'яўляецца такой базавай стрыжневай ідэнтычнасцю, і калі іх пазбавіць магчымасці маліцца, то безумоўна вось гэта незадаволенасць будзе высокая. Дарэчы, вось я хочу показаць такую кніжку, яна правда пра Украіну, цікавая кніжка пра агентуру у рэлігійных арганізацыях у пасляваеннай Украіне, Украінскай Савецкай Сацыялістычнай Рэспубліцы. Там адкрыліся архівы, там вельмі шмат даследаванняў пра гэта праводзіцца, і мы бачым, што нават савецкія ўлады пасля таго, як падчас нямецкай акупацыі, пасля уз'яднання, аб'яднання, анексіі, як мы хацелі б іх называць, невядома, можам называць як заўгодна, вось гэтых заходніх рэгіёнаў Беларусі, Украіны, калі яны далучыліся да Савецкага Саюза, і пасля вайны рэлігійнае жыццё адрадзілася, то нават Сталін вырашыў, што прасцей будзе неяк з гэтымі арганізацыямі рэлігійнымі працаваць і неяк на іх там ціснуць, туды сваіх агентаў засылаць, але зрабіць іх хутчэй такімі сваімі, калі не сябрамі, то хаця б не такой вострая варожасць, каб з імі была. І тое самае, я думаю, што рэжым Лукашэнка, які ён разумее, што рэлігійнае жыццё, рэлігійная арганізацыя знішчыць не атрымаецца. І вось гэтую напружанасць сацыяльную ён таксама не стварае, аднак кантраляваць гэтае жыццё, таму што гэтае жыццё актыўнае, гэтае жыццё аб'ядноўвае вельмі вялікую колькасць людзей. Людзі будуюць вось гэтыя сувязі паміж сабой, будуецца вот эта грамадзянская супольнасць, у якой ёсць патэнцыял, у тым ліку пратэсны патэнцыял, патэнцыял аўтаноміі. Таму, безумоўна, для уладаў такой найлепшай стратэгіяй з'яўляецца неяк закантачыцца, так сказаць, з гэтымі рэлігійнымі арганізацыямі, дазволіць ім дзейнічаць, але вызначыць нейкія межы, у якіх яны будуць дзейнічаць, што ім можна, чаго нельга, і у цэлым трымаць іх як бы пад кантролем, пад наглядам, і не цалкам забараняць іх дзейнасць, але вот так гэтую дзейнасць кантраляваць. І калі арганізацыя зарэгістраваная, кантраляваць яе лягчэй, чым калі яна падпольная. Вось, таму логіка уладу ў дачыненні да рэлігійных арганізацый ўсё ж такі адрознівалася. І насамрэч гэта прывяло да таго, што на сённяшні дзень у Рэспубліцы Беларусь самай устойлівай формай грамадзянскай супольнасці з'яўляецца менавіта рэлігійная супольнасць. Няма нічога, вот гэта все было там знішчана на працягу рэпрэсіяў, але рэлігійная супольнасць застаецца. І мне здаецца, і вот гэты патэнцыял рэлігійнай супольнасці, ён не павінен быць недаацэнены з боку таксама аналітыкаў, з боку палітолагаў, з боку тых, хто вывучае беларускае грамадства. Вельмі часта пра гэта забываюць і на гэта не звяртаюць увагі. Я вот як чалавек, які займаецца аналітыкай рэлігійнай, свабодай рэлігіі, я заўважаю, што нават там у праваабарончых нейкіх працэсах, у працэсах аналітычных вельмі часта звяртаецца ўвага на нейкія іншыя рэчы, а рэлігійная супольнасць уяўляецца нешта такое маргінальнае, дзесьці там яно існуе, нічога там такога цікавага не адбываецца. Вось, таму я таксама хацела б заклікаць і медыі, і даследнікаў больш увагі звяртаць менавіта на рэлігійную супольнасць і бачыць вось гэты патэнцыял развіцця грамадзянскай супольнасці, які ёсць. Як не парадаксальна, здавалася б, гэта гучыць, але гэта так, на сённяшні момант.
Наталья, вось сапраўды я памятаю яшчэ з дзяцінства тады, але і пазней паўжарт паўсур'ёз, але усе былі перакананыя, што у святароў, прынамсі за часы Савецкага Саюзу, пад расай былі пагоны гэбіскія, як там кажуць, у Філарэта палкоўнічы, там ці генеральскія і гэтак далей. Ну і кніга гэтую, якую вы показалі, і расповеды там іншых людзей пацвярджаюць, што сапраўды гэта было павальная практыка такая часоў Савецкага Саюза, якая пайшла відаць яшчэ з часоў сталінізма і гэтак далей. Але калі браць сучасную Беларусь за часамі Лукашэнкі, які працягнуў традыцыю КДБ, якое працягнула традыцыі сваіх НКВДскіх продкаў, наколькі тут гэтая традыцыя была працягнутая, так сказаць, уцягванне, старанне уцягваць пераважную большасць святароў у працу на спецслужбы, і наколькі магчыма, што асабліва калі ты ўжо ідзеш на нейкія пасады вось менавіта у рэлігійнай іерархіі, то без пагонаў туды не патрапіш. Вот я б хацела, дарэчы, вельмі класная кніга, напісаў яе грэка-каталіцкі даследнік, які таксама паказвае, як грэка-каталіцкую царкву ліквідавалі ў савецкі час, і там таксама вельмі шмат вельмі цікавых расповедаў. І пра гэта я буду пісаць на сваім канале. Вот я цяпер амаль скончыла гэтую кнігу, у мяне ёсць ужо як бы серыя пастоў падрыхтавана на тэму вось гэтага агентурнага супрацоўніцтва. Першае, што гаворыць на падставе тых дакументаў, якія ёсць, якія атрымалася прааналізаваць з архіваў украінскай Украіны, там ці потым Крым таксама, крымскага аддзялення, пры тое, што аказваецца, што не так шмат, ну не ўсе, тыя нават хто былі на пасадах, удзельнічалі ў супрацоўніцтве і былі агентамі, і гэта важна, то бок там ёсць два віды. Безумоўна, за лідарамі сачылі, і лідараў спрабавалі вербаваць, вельмі часта спрабавалі вербаваць, але вельмі шмат людзей, якія на гэтую вербоўку не паддаваліся, таму ёсць справы фармулярныя, гэта значыць, на епіскапа заводзіўся нейкі фармуляр, і далей да яго падсылалі там нейкіх людзей, каб нейкую на яго кампрамат знайсці, і потым гэта кампрамат выкарыстоўваць. І гэта паказвае, што калі на чалавека няма кампрамата, калі чалавек не робіць нейкіх таких дрэнных учынкаў у сваім жыцці, то яго няма за што зачапіць, і гэтыя людзі, на якіх кампрамата няма, іх цяжка пад гэтае супрацоўніцтва падвесці. Таму рэальна былі людзі, і вот адзін з такіх людзей, пра которого піша Роман Скакун, якраз гэта даволі вядомы епіскап крымскі, сімферопольскі Лука. Ён цяпер вызнаны як святы, ён быў хірургам вайсковым, ён правёў часы ў лагерах, і ён у Крыме быў там, по-моему, до 54-го года, і вот на яго, пра яго пішуць, ён рэлігійны фанатык, на яго ёсць толькі фармулярныя справы, яго спрабуюць вербаваць, за ім спрабуюць сачыць, і гэтага няма. Другое, вельмі распаўсюджаная рэч вось у гэтых агентурных всіх пытаннях, тое, што па-руску называецца двурушнічества. Я знайшла новае слово, я раней яго не ведала. Што вельмі шмат тых, хто былі агентамі, яны насамрэч ішлі на гэту агентурную супрацу для таго, каб, а в Украіне гэта таксама вельмі важная рэч была, каб тых, хто былі на тэрыторыях акупаваных за немцамі, якія былі ў гэтых фармаваннях вайсковых, капеланамі, напрыклад, каб вось гэтых святароў браць да сябе, набліжаць да сябе і вакол сябе будаваць вось гэтую такую структуру тых, хто сядзеў у лагерах, тых, хто быў на гэтых акупаваных тэрыторыях. Вось, і
вельмі шмат якраз тут есть такая перапіска розных супрацоўнікаў НКУ з МДБ, КДБ, якія пишуць: ах, зноў это двурушнічество, зноў нам нібы, зноў ён там что-то вот подпісаў наш агент, а сам нічого не робіць, абяцае нам, дае нам інфармацыю нейкую непраўдзівую. Вот гэтая праблема была. І яны кажуць, што з этими рэлігійнікамі вельмі цяжка працаваць, таму што яны людзі, у якіх там некая ёсць свой гэты стрыжань, і яны, бывае, не хочуць здаваць як бы людзей, якіх яны лічаць невінаватымі ні ў чым. Трэці момант, што таксама для мяне было цікава, і я думаю, што на сённяшнюю Беларусь гэта можна перанесці, гэта тое, што праца з рэлігійнымі арганізацыямі ў межах вось гэтых спецслужбаў, гэта была самая неўдзячная праца. Людзі не хацелі там працаваць. Туды бралі новенькіх, якія хутчэй спрабавалі зрабіць кар'еру і памяняцца, перайсці ў іншую катэгорыі сапраўднай працы, такой агентурнай, ведаеце, уже такой хардкорд. І таму там было вельмі цякучка кадраў вялікая, не было спецыялістаў, якія ў гэтым всім разбіраліся. Многіх яны выкарыстоўвалі не як агентаў, а як аналітыкаў. У іх ёсць такое было паняцце аналітыкі. Яны просто прыходзілі да якога-небудзь вось гэтага рэлігійнага дзеяча і казалі: а вы можете нам увогуле патлумачыць, что такое вот это кананічнае права, як ён там працуе, вот этот там Константинополь нейкі, вот як это все працуе, мы не разумеем. Вот. І гэта просто показывае тое, што вось гэтыя спецслужбы, яны абсалютна не арыентуюцца ў гэтым рэлігійным жыцці. Яны не падрыхтаваныя для того, каб працаваць з рэлігійнай супольнасцю. І, на мой погляд, вот сучасныя спецслужбы таксама ў Беларусі, у іх ёсць патрэба просто, каб ім хтосьці штосьці тлумачыў, таму хай падпісваюцца на мой канал, на хрысціянскую візію. Мы там адкрыта ўсім тлумачым розныя працэсы, якія адбываюцца, яны таксама могуць трошкі адукавацца і зразумець нейкія працэсы, якія адбываюцца ўнутры рэлігійных супольнасцяў, на ўзроўні лідараў рэлігійных, паміж цэрквамі, што такое экуменізм, які патэнцыял ёсць у гэтага экуменічнага руху. Вось, таму я думаю, што я гэтую серыю пастоў зраблю, і мне здаецца, што таксама гэта будзе вельмі цікава азнаёміцца з гэтымі матэрыяламі, таму таксама падпісвайцеся на мой канал і чакайце. І яшчэ, дарэчы, хочу сказаць одну рэч, што, на жаль, нават украінскія даследнікі не змаглі атрымаць доступа да вялікай колькасці дакументаў, якія вот з КДБ захоўваліся. Многія агентурныя справы знішчаліся яшчэ там у 50-е гады, у 60-е гады, як бы іх няма. Іх немагчыма знайсці і немагчыма просто прыйсці, взяць некалькі тамоў і на аднаго чалавека скласці нейкую характарыстыку, паглядзець, на каго ён там пісаў, на каго ён там стучаў, як кажуць, да. І таму нават украінцы, якія адкрылі гэтыя архівы, і нават сучасныя СБУ, як піша спадар Скакун, яны частку архіваў зрабілі сакрэтнымі. Яны як бы закрылі іх для даследнікаў і не хочуць, каб яна стала публічнай, то бок вось гэтая савецкая спадчына, да, яна перайшла, мне здаецца, усім спецслужбам, нават незалежных краін, і мне здаецца, для Беларусі у нас будзе зусім цяжка з тым, каб атрымаць доступ да гэтых дакументаў, і, магчыма, цяперашнія кадабісты, яны таксама дзейнічаюць такім самым чынам, яны просто знішчаюць частку дакументаў для таго, каб у будучым да іх немагчыма было атрымаць доступу, іх прааналізаваць і зрабіць пэўныя высновы пра пэўных асобаў. І мне здаецца, што тут беларусы яшчэ ў горшай сітуацыі знаходзяцца, чым украінцы. Мы не будзем ведаць, хто ў нас чаго нарабіў у мінулыя гады. Таму пра Філарета, пра беларускага Філарета тут нічога няма, ён пазнейшага ўзроўню, але от той, які кіеўскі Філарет, патрыярх... Ну, я хацеў, каб вы не сказалі, што пра нашага Веніаміна напісана ў гэтай кнізе, а тое, што вы пра яго чулі, ведаеце і, ну, можа быць, аналізуеце.
Ну, мне здаецца, што Філарет, дарэчы, пра Філарет я таксама апублікую, вот у мне тут такая трапілася ў кнісце беларуская мінуўшчына, часопіс за 93 год. І тут ёсць вельмі класны артыкул мітрапаліта Філарета, інтэрв'ю з мітрапалітам Філарета, там, дзе ён расказвае пра тое, што пра адносіны з Масквой, пра маскоўскі патрыархат, вось такая даць волю краіне, вот ён вельмі так за Беларусь, по-беларуску тут все вельмі класна. Я збіраюся таксама пасля таго, як таксама серыя пастоў мне падрыхтавана пра гэта інтэрв'ю. Мітрапаліт Філарет вот калі пачалася асабліва незалежная Беларусь, незалежнай Беларусі, ён што рабіў? Ён прывозіў у Беларусь замежныя дэлегацыі. Вот раней, дарэчы, у Кіеў і Адэсу прывозілі міжнародныя дэлегацыі, а ён зрабіў Мінск такой столицей, можно сказать, одной со столиц былого Советского Союза. А что такое замежные делегации? Для того, как замежные делегации приезжали, треба вот эти потемкинские вёски будовать, да, как показать им нечто, сказать, вот, поглядите, вот у нас такая церква, такая церква, и так далее. И это забеспечивало у пэўным сэнсе ягоную незалежность, потому что, с одного боку, конечно, безумоўна, это было рызыкоўна, потому что замежные делегации вельмі цікавілі супрацоўнікаў спецслужбаў. З іншага боку, гэта дазваляла у пэўным сэнсе мець такой абарончы пояс, да, як бы ужо так моцна не націснеш, ужо так не будзеш такія рэпрэсіўныя нейкія меры выкарыстоўваць да людзей, калі гэтай міжнароднай дэлегацыі тут на пастаянным прапіска была. Міжнародныя канферэнцыі праводзіліся, то бок мітрапаліт Філарет стараўся зрабіць Минск не просто нейкай там, ну, провинційнай такой епархіі, да? Мінск стаў адным з цэнтраў міжнароднага хрысціянскага руху. У яго была такая візія пра тое, што Беларусь мае асаблівае значэнне. Ён паўтараў, вот калі беларускі экзархат утвараўся, ён паўтараў, Беларусь гэта не просто савецкая сацыялістычная рэспубліка, гэта таксама краіна-заснавальніца Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, таму мы вось такія крутыя, мы можам тут зрабіць. Далей, што зрабіў яшчэ мітрапаліт Філарет вельмі цікавага, якраз 93 год. ЕГУ, вы ведаеце, што Еўрапейскі гуманітарны універсітэт не паўстаў бы, калі б не мітрапаліт Філарет. Тых, хто спрабаваў пачаць новую адукацыйную установу з еўрапейскімі стандартамі, яны пайшлі да мітрапаліта Філарета і кажуць, давайте вы нам дапаможаце ЕГУ стварыць, а мы вам вот багаслоўскі факультэт у гэтым ЕГУ зробім. Мы вот зробім такі сапраўдны еўрапейскі універсітэт, у якім ёсць тэалогія. І мітрапаліт Філарет быў адным з тых, хто вось гэтую еўрапейскую крутую, незалежную ад этой саўдэпі ўсёй адукацыю, такой заходнюю мадэль адукацыі ён сапраўды прасунуў вот у Беларусі. КДБшнік, не КДБшнік, не ведаю, але ягоныя дзеянні, з іншага боку, вот ёсць такі Владзімир Русак, беларускі дыякан, які збіраў вельмі шмат таксама дакументаў пра тое, як руская праваслаўная царква удзельнічала у нейкіх такіх савецкіх мерапрыемствах і ганеннях на хрысціян. Ён быў беларускім святаром, ён працаваў у Маскве ў журнале «Маскоўская патрыархія», але ён сам быў святаром беларускім, і калі пачаўся ягоны пераслед, мітрапаліт Філарет яго на пэўны час схаваў у Беларусі, потым яго ўсё роўна арыштавалі, але вот, ну, як бы ці стаў бы такі шчыры агент хаваць ад супрацоўнікаў КДБ чалавека, які іх цікавіў. Вот. Я думаю, што не. Я думаю, што таму мітрапаліт Філарет гэта асоба, ну, яна сусветнага маштабу, скажем так. Наталья, безумоўна, вельмі цікава, але мітрапаліт Філарет ўсё ж таки пайшоў жыцця, зрабіўшы, можа быць, сапраўды шмат, і я думаю, што мы пра гэта больш падрабязна, хто не ведае, даведаецца з вашых допісаў у вашым фейсбуку, але пра дзень сённяшні. С аднаго боку, мы кажам пра рэпрэсіі ў дачыненні да святароў, мы кажам пра рэпрэсіі ў дачыненні да вось нерэгістрацыя, там, скажем, рэлігійных установаў.
і калі існуе такая пагроза, что закрыюць там ці там скажуць пазбавіць магчымасці служэння по загадзе там якіх-нибудь спецслужбаў, закрыюць ввогуле там царкву, касцёл, там я не ведаю, мечеть, там сінагогу, все что заўгодна могуць зрабіць, вон чырвоны касцёл тому прыклад. У такой ситуации как бы ставятся люди перад выбором: ці ты ідзеш на супрацоўніцтва і займаешься, вот як вы сказали, двурушнічествам гэтым, а можа і не займаешься двурушніцам, але ідзеш на супрацоўніцтва, альбо вось трапляеш под гэта. І вось у сённяшніх умовах, наколькі сапраўды мы бачым пастаянна інфармацыю про тое, як людзей спрабуюць вербаваць, як спрабуюць звязвацца з тымі, хто з'ехаў з Беларусі, там что-то намекаюць, прапаноўваюць і гэтак далей. А тут вот табе конкретно людзі, якія працуюць з людзьмі, с вернікамі, якія могуць ім даносіць нейкія месседжы. Это тыя, кому найперш трэба там ідэолагам, спецслужбам взять как бы под контроль. Наколькі гэта пашыранае. І ну і как бы мітрапаліт Філарет добра, але ну чалавек сышоў. Мітрапаліт Веніамін. Я не думаю, что митрополит Вениамин выконвае прям некие заданні беларускіх спецслужбаў альбо там беларускага рэжыма. Усё ж таки я б так не сказала, ён гуляе часам на гэтым поле, і ён як бы некаторыя рэчы шчыра падтрымлівае. Вось, але я не думаю, что ён дзейнічае хутчэй зыходзячы з таго, што ён лічыць правільным, але не тое, што яму сказалі, а ён уже такі: ну ладно, я так не думаю, але я так буду рабіць. Не, я думаю, что все ж таки ну, мы не павінны дэманізаваць і таксама мітрапаліта Веніаміна. І ведаеце, мяне жыццё навучыла, вот мітрапаліта Паўла, калі мы возьмем, да, вернемся, паміж Філаретам і Веніамінам быў Павел. І я, безумоўна, яго дэманізавала ў нейкім сэнсе. Ну, мне б не падабалася, што нам прыслалі какого-то там расейца, які тут нічога не ведае пра нашу краіну. Ну, чалавек, які таксама пра гэта чарнобыльскі кранік сказаў. Вы думаеце, хто знайшоў пра гэта чарнобыльскі кранік і раскруціў? Гэта была я. Вось, і я закінула гэта ўсё ў СМІ. Мне здавалася, што трэба вось так як бы гэтага мітрапаліта Паўла адразу яго паставіць у такія жорсткія ўмовы. Мне не падабалася, што ён грамадзянін Расійскай Федэрацыі, а закон лукашэнкаўскі забараняе і замежным грамадзянам узначальваць рэлігійную арганізацыю, але пры гэтым ніякай рэакцыі няма. Але 2020 год і мітрапаліт Павел жніўня 2020 года, калі прыйшла крызісная сітуацыя, крытычная сітуацыя, калі трэба было нешта сказаць, раптам ён выявіўся ну, не таким дрэнным чалавекам. Ён не быў прям героем таким самым на першым шэрагу, але чалавек все ж таки, калі не просто побалбатаць там пра розныя рэчы і канспіралагічныя тэорыі, а калі прыйшло ў час, і ён убачыў, што народ выходзіць са справядлівымі патрабаваннямі, што міліцыя сапраўды збівае людзей ні за што, і што гэта гвалт, які трэба спыніць. Вось тады ён як бы сваё слова нейкае сказаў і выказаўся. Таму я думаю, што вось гэты час для мітрапаліта Веніаміна, калі яму патрэбна будзе выказацца, яшчэ прыйдзе, і мы можам пачуць, ну, як бы здзівіцца вельмі ад таго, што ён скажа. Таму загадзя я б не стала яго дэманізаваць, тым больш, што ёсць вельмі шмат добрых рэчаў, пра які, на жаль, так вот расказваць не будзеш, таму што адразу да яго прыйдуць з пытаннічкамі, чаму ён гэта робіць. Але, ну, як бы мы фіксуем, скажем так, усе добрыя, не толькі все дрэнныя, але ўсе добрыя рэчы, якія адбываюцца, і у свой час дакументуем для того, каб ну, як бы справядлівасць гістарычная была адноўленая, і кожная асоба ўсё ж таки судзілася не толькі па нейкіх стэрэатыпах, але па сапраўдных дзеяннях, якія гэты чалавек рабіў. І мы б тады ўзважвалі, сапраўды гэты чалавек быў злым, альбо ён сапраўды быў добрым, і вот гэтым двурушнічествам займаўся, заходзячы з нейкіх сваіх такіх рэлігійных перакананняў. Вось, я таму хацела б таксама заклікаць і наш дэмакратычны рух, і такіх аналітыкаў, як я, і медыі, ўсё ж такі неяк
спрабаваць ну больш скажем ну панізіць градус вось у дачыненні да рэлігійных арганізацый, тому што нам все роўно ўсім яшчэ жыць у нашай краіне, і вось гэты рэлігійныя лідары яны змогуць у пэўны час выканаць там вельмі важную ролю. Таму я не кажу про то, што ну яны не прапаведуюць, ім не прыходзяць, вот ведаеце, як там этот дні інфармавання, калі там ім дасылаюць паперку і кажуць, вы павінны выступіць на такую-то тэму і сказаць вось гэта. Не, так яно не працуе. Тым больш, што людзі не слухаюць, што там ім бацюшкі ў царкве кажуць. Вы што думаеце, што людзі прыходзяць у царкву і бацюшкі ім кажуць, трэба не грашыць, і людзі такі, о, не будзем больш грашыць, і выходзяць уже такімі святымі і вырашаюць ніколі не грашыць. Ну, як бы нейкія ідэі таксама, які наказаць іх людзям кажуць, люди пропускаюць вось так вот. Там, Господи, памілуй, яны чуюць, а що там бацюшка сказаў, яно як бы пролетае. У одну вуха улетела, у другое вылетела. Вось, таму як бы патэнцыял вот менавіта такіх казанняў у царкве, ён вельмі нізкі. Патэнцыял дакументаў царкоўных, вы думаеце, вы ведаеце, какое самая страшная рэч для людзей, якія прыходзяць у царкву на Раство і на Пасху, на Вялікдзень. Ой, зараз будуць чытаць пасланне какого-нибудь патрыярха, митрополита з гэтым святам. И все люди такие, ой, блин, это трэба перацярпець. Самый ненавісны момант, калі пачынаюць чытаць гэтыя пасланні, потому что люди іх не слухаюць, яны ім не цікавыя абсолютно. Больше уплыў робяць блогеры. І аудыторыя блогераў, рылсы, тыктокі, я не ведаю, вконтактик, таксама вот люди слухаюць вот то, што ім цікава, а цікава ім часцей за ўсё вот гэта менавіта такая інфармацыя пададзеная вот такой забаўляльнай нейкай форме, і тут, на жаль, ну, мы тут вельмі прайграем, потому что у нас беларускіх менавіта такіх святароў, папулярных блогераў вельмі мала. Адзін з іх Александр Кухта, які перайшоў Константинопольскі патрыархат і не так часто цяпер нас радуе сваімі рилсамі і ютубамі. Вось, але параўнальных блогераў, якія б казалі штосьці змястоўнае, няма. Ёсць больш блогеры на спецыялізуюць на то, што людзям цікава. Людзям што цікава? Псіхалогія ім цікава. Ім цікава там эзотэрычныя нават нейкія рэчы, ну, як там ставіцца да карт Таро, напрыклад. Ім цікава выхаванне дзяцей, напрыклад. Ім цікавы стасункі паміж мужчынам і жанчынай. Вось гэта людзей цікавіць. А там русский мир, вот это вот палітыка. Насамрэч, людзі там праматываюць вось так гэта ўсё і не асабліва слухаюць. Цяпер цікавіць, і, дарэчы, вельмі цікавая тэма, гэта штучны інтэлект. Вот штучны інтэлект, ягонае выкарыстанне, як ён можа пашкодзіць твоей душы. Гэта такія вельмі папулярныя тэмы для публікі, для чытачоў. Вось. Ім падабаюцца таксама прыгожыя бацюшкі, которые усміхаюцца, жартуюць, іх там штосьці такое распавядаюць, пазітыўчык нейкі. Вот это вот, безумоўна, тады КДБ просто трэба реально працаваць з гэтым контентам, але як толькі гэты контент атрымае ідэалагічнае напаўненне, палітычнае напаўненне, то будуць дызлайкі і адпіскі ад гэтых блогераў, таму таксама сэнсу ніякага няма. Менавіта вот гэты лёгкі фармат, людзі яго і слухаюць. Таму мне здаецца, патэнцыял замбавання, прапаганды, можа, у нейкім там 19 стагоддзі, да, святар, ён сапраўды быў такой рупар прапаганды і мог нешта там выступаць і гаварыць. А цяпер у сучасным інфармацыйным свеце все, гэта даўно страчана, вось гэты патэнцыял. Тут я згодны, Наталья, я выбачаюся, што перабіваю, у нас, правда, не так шмат часу, хацелася б яшчэ адну тэму закрануць, але вот у дадзеным выпадку я з вами згодная. Іншая справа, як, пра што, праз якія тэмы гэта ўсё прыпадносіць. Можна праз нейкія сапраўды цікавосткі прыцягнуць увагу, а потым задвинуць нейкую тэзіс. Можна, як архіепіскап Навагрудскі і Слонінскі Гурый, расказваць пра Эпштейна, сатанінскую чашу, потомкаў нацыстаў, ну і, как бы сказаць, пра там што-нибудь там пра збеглых, якія тут хацелі, как бы так сказаць, парушыць святы кагабісцкі рэжым.
Але вось, дарэчы, я да чаго казаў про тое, что ўсё ж таки спецслужбы спрабуюць узяць под контроль таких і святароў і рэлігійныя установы, что ўсё ж таки, я так подозраю, гэтыя спробы ёсць, і ў сучаснай Беларусі яны вельмі актыўныя, і манастыры таксама не абыходзяцца яны у сваёй увагай. І тут мы звяртаемся да нашай з вами любімай тэмы чарговага трэша ад Свята-Елізаветинскага манастыра. І вось структура, і дзе там матушка, у якой, я так подозрюю, под этой таксама пагоны схаваныя. Мало таго, што яны там падтрымлівалі рускі мір, там нейкія там збіралі нібыта дапамогу там дзецям Донбаса. Потым расследавальнікі высветлілі, што гэтыя дзеці Донбаса гэта крымінальнікі, штурмавікі з батальёна «Шторм», і яны зараз... Это мы высветлілі, а даследнікі у нас только... Ну вы ж расследавальнікаў што, не можете быць, што ли? Я ж про вас говорю, но сэнс-то ў тым, что яны зараз абсолютно, вот калі почитать паведамленне у вашем же телеграм-канале «Хрысціянская візія не вайне», яны збіраюць дапамогу гэтаму шторму, прычым нават не хаваюць, а выпячваючы гэты факт, что яны збіраюць гэта штурмавікам з крымінальнікам са «Шторма», і прычым пишуць, что... Не знаем, как в других подразделениях, но тот шторм, с которым мы двигаемся, живет за счет волонтеров, а именно они первые у наковальни победы. И то бок вот монастыр, які узначальвае там матушка ў пагонах, які кантралюецца хутчэй за ўсё спецслужбамі, зараз адкрыта выпячвае вот гэтую падтрымку і дапамогу акупантам расійскім. Гэта што? Это атрымліваецца увогуле пазіцыя і ідэалогія ўсёй гэтай структуры, пачынаючы ад манастыра і працягваючы тымі, хто іх кантралюе, ідэолагаў, спецслужбаў, усіх астатніх. Я, дарэчы, у меня пытаннечка есть да спецслужбаў і ідэолагаў, які кантралююць Свята-Елізаветинскі манастыр, таму што гэтае пытанне яно і ўзнікае. Усё ж таки падтрымліваць вось такія фармаванні, у якія ўваходзяць крымінальнікі, а там крымінальнікі, ведаеце, не просто там на 2 гады, таму што той, хто сеў на 2 гады за нейкі крадзеж у супермаркеце, да, яму няма патрэбы заключаць гэты кантракт, каб туды ісці і атрымаць вызваленне ці смерць. Все ж таки там злачынцы вельмі жорсткія, і злачынцы, якія удзельнічалі у пераважнай большасці, гэта вельмі сур'ёзныя злачынствы супраць жыцця і здароўя людзей. І тое, што манастыр будуе кантакты з гэтым крымінальным асяроддзем, да, таму што это все равно асяроддзе крымінальнае. Тое, што манастыр падтрымлівае вайсковых людзей, которые ваююць в Украіне, і якія могуць прыйсці ваяваць у Беларусь, і змагацца з гэтым міністэрствам абароны Беларусі, з нашай арміяй беларускай. Вот, іх могуць туды паслаць, і ім будзе ўсё роўна. Яны, як украінцаў ці там беларусаў, ім будзе ўсё роўна каго забіваць. Вось. І у мяне пытанне просто да беларускіх спецслужбаў. Ці працуюць гэтай беларускай спецслужбы на інтарэсы Рэспублікі Беларусь? І чаму яны дазваляюць вот такія паводзіны, вот увогуле такую падтрымку інфраструктуру, будаўніцтва інфраструктуры фактычна для таго, каб вот была падтрымана расійская агрэсія, нейкія расійскія фармаванні, у тым ліку звязаны з крыміналам фармаванні. Для мяне гэта паказвае тое, што калі беларускія спецслужбы падтрымліваюць дзейнасць манастыра і нічога не робяць у гэтым накірунку, гэта значыць, што самі беларускія спецслужбы гэта агенты расійскіх спецслужб. Вось. Гэта, вось такое у мяне ёсць меркаванне, да такой высновы я прыходжу. Альбо расійскія спецслужбы падтрымліваюць манастыр як бы абыход беларускіх спецслужбаў. Таму што вось тая інфраструктура, якая будуецца, яна патэнцыйна вельмі небяспечная для Рэспублікі Беларусь і ў тым ліку для рэжыма Лукашэнкі, які б не хацеў, думаю, каб расійскія войскі прыйшлі яго адсюль выкідаць, вось, разам з ягонай ўсёй сям'ёй і захопліваць Беларусь. Я думаю, што Лукашенко гэтага б не хацеў. Але вот такая база
з людзей, базы з дзяцей. Вы думаеце, што такое дзеці, там же вось гэты арлята, гэты іх вядомы летнік праваслаўны, там дзе дзеці з баявой зброяй, 11-12гадовыя дзеці бегаюць з баявой зброяй, здаюць нарматывы, як бы фармуецца нейкі такі касцяк, прычым не лаяльны да Беларусі, касцяк не лаяльны да Беларусі, а лаяльны да Расіі. Наколькі вось гэтым беларускім органам ідэалагічным, вайсковым, спецслужбам, наколькі ім спакойненька жыць вот у такой сітуацыі, дзе ў іх фармуецца просто вось гэта такая пятая калонна, ці яны таксама такая ж пятая калонна, ці яны просто недаацэньваюць вось гэты весь працэс. Вось Дарэчы, вот калі казаць про тое, што можа быць спецслужбы расійскія у абыход лукашэнкаўскіх падтрымліваюць, спансуюць там ці там крышуюць манастыр, наколькі я разумею, прадстаўнікі манастыра з рук Пуціна ўзнагароды атрымлівалі? Так, ну мы помнім Андрэй Лемяшонак, духаўнік манастыря, пратэерей, ён атрымаў узнагароду з рук Пуціна, ён там уже так у такіх кампліментах да Пуціна рассыпаўся. Мы бачым, што для яго Пуцін это ледзь не другое прышэсце Ісуса Хрыста, так ён ужо параўноўваючы з Галгофай шлях Пуціна са шляхам на Галгофу, гэта ну такое блюзнерства, я б нават сказала, якое ну не зусім ніяк не магло прагучаць з вуснаў праваслаўнага святара. Хаця б ну, які баяўся б ну, што Бог просто неяк рэзка адрэагуе на такія блюзнерскія рэчы жахлівыя. Таму я мяркую, што тут можа быць і такая канфігурацыя. Вось, але я таксама заклікаю людзей, які ў манастыры, людзі, ну як бы я разумею, вы там таксама двурушнічествам многія займаюцца, ну трэба выйсці з гэтага таксічнага асяродку, просто пакінуць яго, тому что гэта все засмоктвае ваши все творчыя сілы, ваше сумленне, вы перастаеце разумець, дзе добро, дзе зло. Гэта вот вы удзельнічаеце фактычна у падтрымцы акупацыі, у гвалце, у катаваннях, у забойствах людзей. І могу толькі не ведаць, пачуе мяне хто-небудзь, але я все ж таки спадзяюся, што ты людзі, якіх яшчэ сумленне зусім не заглохла, не захрасла, не пакрылася пылам, яны ўсё ж таки пачуюць вось голас, калі не мой, то голас хаця б свайго вот этого сумлення про тое, што вось нельга. І калі ласка, я таксама прашу ўсіх беларусаў, якія раптам мяне глядзяць, не купляйце тавары, нават калі там яны па добрых коштах, і нават калі часам сустракаюцца добрай якасці, святары, не купляйце вось гэтыя рэчы там для царквы, для сябе, сувеніры, не хадзіце ў гэты цэнтр Каўчэг, не ступайце, не пераступайце ногой просто вось у гэтае месца, і тым больш не аддавайце сваіх дзяцей туды. Просто падумайце, у што, у які жах гэтых дзяцей уцягваюць, як потым, магчыма, адтуль будзе цяжка выйсці, і ці не акажуцца вашы дзеці вось такімі штурмавікамі ў свой час, якіх будуць як гарматнае мяса просто кідаць вось гэтыя штурмы для таго, каб я не ведаю, для чаго, для таго, каб іх просто аддаць вот як молаху гэтаму прыносіць ахвяры. Вось, і все, што я могу сказаць на гэты конт. І от пры мітрапаліце Філарэце такога не было. Дзякуй вялікі, развітваемся на сёння з Наталяй, закранули тэму, якую дзесьці не планавалі, але яна на паверхні просто сама ўзнікла. Шэраг тэмаў, якія думалі закрануць, засталіся незакранутымі, але мы сустрэнемся праз тыдзень. Таму, калі ласка, подписывайтеся на YouTube канал Еврорада, ставьте свои подавайки и натискайте на звоночек, каб не пропустить наши наступные сустрэчы с Натальей Василевич. Ну и не забывайте подписываться на телеграм-канал Наталья с 2 Л, так и пишется. Спасылочка есть у нас у описании до гэтага стрима, и телеграм-канал «Христианская визия не войне». Христианская хутка Наталья на гэтым телеграм-канале и на своим таксама, я так думаю, разместить цікавыя артыкулы про агентуру у рэлігійных арганізацыях. Я думаю, что на подставе кнігі украінскага аўтара, але датычна і беларускай рэчаіснасці таксама. Дзякуй вялікі, Наталья, до сустрэчы, жыве Беларусь.
Усяго найлепшага, жыве.